Гэты від соў адрозніваецца сваімі памерамі. Дарослая асобіна не больш за голуба. Пернатыя занесены ў чырвоную кнігу. І ў Беларусі зараз жыве ўсяго каля 200 такіх пар. Верабіннага сыча часта любіць адлюстроўваць мастакі. У першую чаргу з-за яго эмацыйнасці. Па словах спецыялістаў, у вялікіх выразных вачах можна ўбачыць здзіўленне, радасць, гнеў або сум. У Брэсце верабіны сыч напалохаў адну з сем'яў. Птушка заляцела ў акно кватэры на чацвёртым паверсе. Мне поступил звонок, наверное, в час ночи, что вот, помогите, вот, сова залетела. Раньше, что касается Бреста, он никогда не отмечался. И это довольно интересный факт, потому что за все наблюдение здесь порядка 30 лет разные люди проводят наблюдение за птицами. Сыча адпусцілі на волю. Як мяркуюць арнітолагі, рэдкая птушка пасялілася ў адным з паркаў горада, таму ў бліжэйшы час тэрыторыю дадаткова абследуюць.